Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць гэтыя падзеі мы будзем з нашим рэдкім, але меткім гостцем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы Еўрарады. Спадар Юрый, давайте, может быть, пачнем с тэмы не сённяшняга дня, тэма абмена палітвязнямі, якая адбылася вось 1 жніўня, але, можа быть, да сённяшняга дня таксама і нейкім чынам перанакіруем, тому что до гэтага часу вельмі шмат і даволі актыўна абмяркоўваецца, чаму ўсё ж такі нікога з беларускіх палітвязняў не ўключылі ў гэты абменны спіс, чаму дэмакратычныя сілы столькі сустракаючыся з усімі лідарамі, якія ўваходзяць ва ўсе кабінеты, ва ўсіх высокіх кіраўнікоў усяго свету і не змаглі ніякім чынам ўсё ж таки да гэтай абменнай аперацыі далучыцца з нашымі беларускімі інтарэсамі. Кось, ваше меркаванне, ці ўсё ж таки была такая магчымасць, ці не была? Як вы ацэньваеце сам гэты абмен? Ну, давайте по пунктах. Это мой першы пункт ваш, чаму не ўключілі беларускіх палітвязняў, но можна адказаць пытаннем на пытанне. А чаму не ўключілі азербайджанскіх? Чаму не ўключілі, я не ведаю, египетских, китайских? Там таксама шмат палітвязняў. И в этом смысле это один из отказов, потому что, ну, в принципе, сделка в основном была поміж Заходом, скажем так, и Россией. Калі б там не было Крыгера, то ўвогуле вот адказ цалкам вычарпальны. А прычым тут Беларусь? Але паколькі там все-таки Крыгер быў, то, ну так, магчыма, можна было подумать, можно было прапановваць, але тут, я думаю, два фактары. Один фактор гэта той, что, ну, в принципе, беларускія дэмсілы зыходзілі, прынамсі, да апошняга часу з установкі, што трэба мяняць усіх на ўсіх, ну, як бы трэба мяняць усіх на спыненне рэпрэсіяў, на дэмакратычныя выбары, на зусім іншую сістэму. Маўляў, інакш Лукашенко новых набярэ, і тады які сэнс? Прынамсі, такую думку выказвалі многія. Такое ўражанне, што у дэмакратычных сілах апошнім часам, мне цяжка сказаць, як доўга, эта думка пачала мяняцца. І на мой погляд, ну, я, што называецца, свечку не трымаў, сведчанне таму, ну, напрыклад, сустрэча Ціхановскай з Орбанам. У меня ёсць гіпотэза, што яна з ім размаўляла пра вызваленне палітвязняў. Гучалі размовы пра тое, што вот там размаўлялі нібыто з Ватыканам таксама, то есть вот такая жорсткая пазіцыя, яна пакрысе сыходзіла, але пакрысе. Вот дакладнай, жорсткай, цвёрдай пазіцыі дэмакратычных сілаў, такой, што мы за абмен, за абмены, она, калі сфармавалася, то вельмі недавно. Вот. Ну, а другі момант, я бы сказаў так, ну да, ну вот такія магчымасці, такія здольнасці. Тым больш, што зараз як бы стала вядома некаторыя дэталі гэтай сделки, той сделки, которая реализовалась. У ёй пэўную ролю адыгралі Хрыста Грозеў, кіраўнік Белінкет, і расейка Марія Певчык. Вот у іх, напрыклад, стратэгічнага дыалогу з ЗША няма, консультацыйнай рады з развязам няма, а высветлілася, што это і не абавязкова. Можна просто придумаць ідэю, даслаць ее туды, куды трэба, а яна відавочна трапіла ў Белый дом, і калі ты вылучаеш цікавую ідэю, тебе не трэба, так сказать, таких больших эполет высветляецца. А з другого боку высветляецца, што калі нават у тебя яны ёсць, ну, магчыма, здольнасцяў няма, магчыма, няма, так сказать, какой-то палітычнага спрыту,
Ну и справа ў тым, што вот тое, што сказала Ціхановская на канферэнцыі, а мы не ведалі. Тут можно только руками развесить. А вот Певчих ведала, и не просто ведала, она это робила своими руками. А вот. Ну, атрымліваецца что вот як вы так вобразна вельмі сказали, что у пагоні за эпалетами у выглядзе стратэгічных дыялогаў, кансультацыйных этих вот радаў, дыялога ўсяго астатняга неяк згубілася крэатыўнасць, ініцыятыўнасць і жаданне дамагчыся нейкіх вось хай незначных по аб'ёму, але вельмі таких каштоўных нейкіх вынікаў. Ну, ведаеце, я думаю, что вот все-таки вот другі пункт, які я сказал, он был важный. Что як бы патрэба обмену, яна, скажем так, в демократычных силах Беларусі пробивала себе дорогу доўга. И вы ведаете, что вакол этого были спрэчкі. Скажем, пэўная группа, в основном грамадскіх дзеячоў, я маю на увазе родных палітвязняў, ну, скажем, Татьяна Хоміч, яны якраз адстойвалі падыход, што вызваленне палітвязняў – это першасная задача, і дзеля гэтага трэба і варта чымсьці ахвяраваць. А па шчырасці асноўны палітычны мейнстрим з гэтым не згаджаўся. То есть ён згаджаўся з тэзай, да, палітвязні вельмі важна, але калі іх пыталі, ну, добра, а як бы на какие ахвяры вы готовы, ці, скажем так, якія ахвяры вы бы прапанавалі, скажем, Захаду, чтобы он на іх пайшоў дзеля вызвалення палітвязняў, ну, іх адказ быў па сутнасці ні на які. Трэба ціснуць на рэжым. Вот які быў іх адказ, я кажу, до самага апошняга часу. Но калі ты так бачыш ситуацию, то какие прапановы об обмене у тебя могут возникать? Ну, их не возникает, их и не возникало. А калі возникало, то такое, ведаеце, ну, не кепска было. Ну, калі ты кажаш сваім заходнім партнерам, а не кепска было, причем яны, магчыма, тебе задаюць пытанне, окей, не кепска было, а как бы, что вы нам прапануеце за это ахвяраваць? Нічога. Ну, дзякую, хорошая прапанова. Вот так оно и атрымалася. Магчыма, это зменится, магчыма, вот тая, так сказать, такая еретычная думка, якую выказаў на конференции Андрей Егоров, на яго ўжо як бы узнялася хваля, і яе ўспрынялі ў штыкі. Але так бывает, что спачатку прымаюць штыкі, а потым тая ці іншая думка і прымаецца. Так бывает, так может быть в этой ситуации. Ну и варто сказать, что вот выступ Егорова с такой зменой приоритетов, ну это першы на таким вот палітычным узроўні. То есть я могу прыгадаць цэлы шэраг персонажаў, як бы, напрыклад, это яшчэ ў 21 годзе, можа вы памятаеце, Артур Клінаў, мастак, грамадскі дзеяч, он практычна пра это ўжо казаў тады. Потым быў Іван Краўцоў, ну, палітык, але, так бы мовіць, не самы галоўны. Рыгор Астапеня казаў пра нешта такое. Ну, вот я кажу, родные палітвязняў. Но это был не палітычны ўзровень. А вот на этой конференции, ну, Егоров, кіраўнік другой по колькасці фракцыі в координацыйнай раде, былы спикер координацыйнай рады. Ну, это важная палітычная фігура. І калі ён сфармуляваў это, ну, я в дадзеным выпадку не кажу, это правильно, неправильно. Это важно, и это вот некий альтернативный подход сформуляван. И в дадзеным выпадку вот тое, что атрымалася такое супадзенне, обмен и вот эта прапанова Егорова, ну, яны як бы ствараюць некую синергию. То есть эта ситуация обмена, она умацоўвае такие прапановы. Но пакуль яны не прынятыя, наколькі я разумею. Ну так, не прынятая, і мы безумоўна тут больш я б хацеў і так грунтоўна па ёй прайсціся, але ось акурат такі з гэтай нагоды пытанне ад гледача пад нікам Максім.
як вы лічыце, ці прыйшоў час дэмруху змяніць падыход і пачаць спрабаваць выцягваць палітвязняў у абмен на нейкія саступкі з боку заходніх партнёраў, паспрабаваць такі трэк, а не толькі ціск не спрацуе, тады можна будзе вярнуцца да ціску, ці магчыма такое? Магчыма, но это палітычнае пытанне. Демократычныя сілы, там есть розныя плыні, розныя накірункі, розныя падыходы. Они змагаюцца паміж сабой. Вот на канферэнцыі гэта і адбылося. І ў дадзеным выпадку справа не ў тым, што я, вот, Юрий Дракахруш, лічу, это лепш, это, у меня может быть такое меркаванне, но як бы ці будзе, ці стане это галоўнай як бы стратэгіяй, скажем, демократычных сілаў, это залежыць ад таго, хто пераможа в гэтым змаганні паміж гэтымі двумя падыходамі. Вот конференция показала, что они есть, но пакуль як бы перамогі ў аднаго няма. Ну, ўрэшце рэшт, дарэчы, як бы, что называется, шляхи открытые. И в этом смысле, скажем, той же Латушка намекнул, глядячи по всем не называючи імя, на тую ж Хоміч, что, мовляв, она больше за меня в Німеччину ездит. Ну, так дорога открыта, коли ласка. Уговорывайте немцев. Уговорите, окей, выдатно. А не уговорите, коли немцы скажут, а что думает на гэты конт Латушка, окей, я скажу іншае, а не тое, что кажете вы. Ну, я кажу, это вынік палітычнай барацьбы. Тут не пытанне, что нейкі палітычны аглядальнік, там, Лукашук ці Дракахруш скажет, да, я лічу, что трэба. Ну, как бы и что. Ну, так, мы таксама фармуем пэўную грамадскую думку, но я бы вот сказал, что вот эта линия другая, которую ваш глядач сказал, а ці не паспрабаваць. Ну, вот это пытанне гучыць ужо на палітычным узроўні. И на мой погляд, ну, напрыклад, так сказать, вот я думаю так, что вот, напрыклад, тая сустрэча Тихановскай с Орбаном, она сведчыць про тое, что ей эта думка не чужа. Я вот хотел вернуться трошечку до того, вот как вы сказали, что у Хрыста Грозева и у Певчих вот есть без всяких эполетов магчимость склали спис, як там Грозев рассказывал, что они там на некой сурветцы у кафешки гэты спис накидывали, але может быть так яно и было, тым не менш, калі поглядеть найперш захад выцягивал своих громадян, гэта тычыцца и американского солдата і таксама журналіста, які працаваў на амерыканскае выданне, гэта і Рыка Крыгер той же самы, але калі браць там шэраг вызваленых расійскіх ліберальных палітыкаў, то яны таксама маюць як мінімум падвойнае грамадзянства. Не ўсе, да, я ж не кажу, частка з іх. Таму гэта для захада важна, ўсё ж таки наяўнасць нейкага там пашпарта, я маю на увазе заходняга. І тут я прыгадываю гісторыю са Шкляровым. Без усялякага там абменнага фонда, без таго, каб там вот некага на некага памяняць. Ёсць наш чалавек, вот Шкляров с амерыканскім пашпартам, і Амерыка яго выцягвала. Давайте, ёсць, канешне, у наших спісах і нобелеўскі лаўрэат, і Марыя Калеснікова, якая ганаровая грамадзянка Штутгарта, але ёсць Юрый Зянькович, які таксама, наколькі я разумею, мае амерыканскі пашпарт. І неякі ён зусім па-за ўвагай застаўся. Ну, это не да мяне пытанне, не ведаю, чаму яны не палічылі патрэбным, магчымым змагацца за яху. Ну, тады вот безо всякага абмену вы маеце рацыю, просто патэлефанаваў Помпео Лукашенко, і Шкляров выйшаў на волю. Дарэчы, можна нагадаць, што это таксама тады адбылося да прэзідэнцкіх выбараў, незадоўга да прэзідэнцкіх выбараў. Это было ў кастрычніку 20-го, а прэзідэнцкія выбары былі ў лістападзе. Тое, што, магчыма, Помпео, што Трамп меў на ўвазе эту перспектыву, ну, на жаль, палітыка так родзіцца. Так і цяперашні абмен, ну, я думаю, что это подарунок. Калі
калі ён планаваўся, меркавалася як падарунак спадару Байдену, ну, зараз спадарыне Харріс. Ну, яна, магчыма, это выкарыстае. І я думаю, што і выкарыстае. І это сведчыць, пра гэта сведчыць тое, што Трамп накінуўся на это абмен. Што абмен неправільны, я бы што зрабіў так, мне б вызвалілі без абмену. Ну, это карта, не самая галоўная карта ў выбарчай кампаніі амерыканскай, но пэўная, так як і тады была з Шкляровым. Да, на жаль, так свет збудаваны, так свет палітыкі збудаваны. Я вярнуся да прапановы дакладней от той тэзы, якую Андрей Ягораў агучыў падчас канферэнцыі. Яна далей пайшла пераказвацца у такім ключы, што Ягораў прапанаваў прызнаць легітымнасць Лукашэнкі ў абмен на вызваленне палітвязняў. Як вы прачыталі ось ўсё ж такі гэтая прапанову ці это выказванне яго ініцыятыву Ягорава? Ну, ведаеце, я прачытаў яе такім чынам, што гэта его прапанова парада калегам па дэмакратычным лягеры наконт пэўнай сітуацыі, што калі заходні па сваіх матывах, заходніцкіх матывах вырашыць, што трэба у пэўнай форме прызнаць беларускі рэжым, патэлефанаваўшы, даслаўшы амбасадара ці штосьці іншае, Егоров сказаў: дарагія калегі, ну не путайцеся вы ў іх пад нагамі, не спрабуйце вы ім прынамсі перашкаджаць. Яны вот это зробяць, можна спадзявацца, што палітвязні выйдуць, і дзякаваць Богу. В этом сенсе та же ситуация, скажем, с Помпео, ну а хиба это не была певная форма признания? Он Лукашенку кому звонил, як просто, так сказать, одному з 9 мільёнаў беларусаў? Не, ён ему принамсі звонил як человеку, які прымае рашэнне выбораў. Правда? Ну так это певное признание. Калі, скажем, та ж Меркель двойчы звонила Лукашенку, изноў жа, як кому? Ну, президент, не президент, хотя нібыта там она так да яго і звярталася. Дарэчы, вот, можа, вы недавно бачылі інтэрв'ю «Зеркалу» нейкага чыноўніка ў Дзярждэпартаменце, его спыталі, а чаму вы называеце Лукашенко президент? Ну, мы маем на увазе тое, не тое, не... такое блытанае даволі па шчырасці тлумачэнне. Ну, так это адбываецца. І таму Егоров сказаў: слухайте, ну хочуць яны какой-то жест, какое-то признание зрабіць в обмен на палітвязняў, ну хай робяць. Этому варта толькі дапамагчы і прынамсі не перашкаджаць. Прынамсі не казаць: нет, а у вас вот ёсць 3 умовы, дзе ваши 3 умовы? Так это іх 3 умовы. Ну, мы з вами памятаем, як в свой час было 12 умоваў развязу Лукашенко. Памятаеце? Какой-то 2000, я не памятаю, 3, 6, 7. Куда они делись? Ну, вот это их умовы. Было 12, осталась одна. Вызволение палітвязняў. Их и вызвалили ўрэшце рэшт. Вот. Ну, вот так и тут можешь адбыцца. Вот. Это их умовы. Про это, ну, власне, вот я бы так интерпретовал, как бы, ну, скажем так, первый слой того, что казал Андрей. Вот, что народ, ну, давайте вот мы палки в колы не ставить тем, кто принимает эти решения. Бо вы же разумеете, что обмен какой-то, так сказать, какая-то комбинация, ну, не демократичная сила. Ну, не будет Лукашенко с демократичными силами работать. Есть прецеденты, когда палітвязняў вызволяли, это, наверное, 8-й год, 15-й год, ну, так, сделка заключалась тогда с Заходом. Ну так, давайте яшчэ вернемся да іншых, скажем так, резонансных рашэнняў, якія там ці словаў, якія прагучалі на гэтай канферэнцыі. Ну і самае, што пасля, ну, можа, нароўні з гэтымі словамі і прапановамі Ягорова абмеркоўваецца, гэта пратакол, які быў падпісаны па выніку першага дня. І першае, што адразу выклікае
невялікія каментары і не заўсёды пазітыўныя рэакцыі. Гэта, як это пишуць, самапрызначэнне пажыццёвым нацыянальным лідарам Ціханаўскай. Вы як успрымаеце само гэтае вось, я не ведаю, прызначэнне, не самапрызначэнне? Ну, ведаеце, у меня двоістае стаўленне, але збольшага спакойнае. Я патлумачу чаму. Форма может быть не самая удалая, но вот это вот как бы самотитул, там нацыянальны лідар, он такі крыху, я б сказаў, занадта ўзнёслы і выклікае не самыя лепшыя гістарычныя асацыяцыі. Ну вот по-казахстански елбасы это то і ёсць нацыянальны лідар. Ну вот Ціханаўская елбасы. В свой час такі як бы такі нефармальны тытул, он нідзе не быў запісаны, быў Дэн Сяопін. Дэн Сяопін займаў скромную сціплую пасаду там, вот. Ну па сутнасці ён быў галоўным старшым. Вот. Ну і калі как бы так человек себя называе, ну это, як бы сказаў, не вельмі прыгожа. Але што тычыцца вот самой по себе ідэі, што як бы вот Ціханаўская працягвае адыгрываць тую, фактычна працягвае адыгрываць тую ролю, это решение варто оценивать в параўнанні з другими, с альтэрнатыўным. Ну, якія альтэрнатывы? Добра, Ціханаўская, все, ее мандат скончыўся, в 25-м сканчаецца, і якімі будуць выборы наступнага года, ну, мы с вами разумеем, прынамсі по тренду. Там не будзе ніякага аналагу Ціханаўскай, там не будзе аналагу нават Канапацкай і Чэрычня з мінулых выбораў. Там будзе Лукашенко, напэўна, Гайдукевич, может быть, яшчэ які-небудзь такі ж спойлер. Всё. И в этом сенсе, як бы, ну вот на что можно спадзявацца, на якую альтернативу на тых выборах. Ціханаўская сама не может удзельнічаць, потому что она криминальница, вот как и я, например. На ее криминальный термин она не может удзельнічаць в этих выборах, просто по чисто формальных як бы предметах. Як и Латушка, як и многие, все там 250 ці колькі, хто балатаваўся ў координацыйную раду. Ну, фактично вся, так сказать, Цыпкала, здаецца, таксама, все. Да. Вот. Якія вот реальные ёсць альтернативы? Окей, Ціханаўская бы сказала, все, мой мандат скончается, и мы обвещаем, умовно кажучи, наши президентские. Правильно. Так у нас есть опыт выборов в координацыйную раду. Напрыклад, завтра, в 25-м годзе, оппозиция проводит сапраўдныя, правильные президентские выборы. Да? Ну, сколько там? 6173 человека. Да? Ну, добра, окей. На президентских выборах альтернативных, какие в основном пройдут диаспоры, добра, 10 вас, 15, 30, окей. Ну и вот. Вот теперь Ціханаўская, хай давно, да, в 2020 году, но за нее як минимум проголосовал 1 миллион. Вот есть просто бюллетени на голос 1 миллион. И 20 тысяч. Неважно за кого. За Поздняка, за Латушку, за Тихановскую, за кого. Ну вот человек, за которого 20 тысяч, ну это такие цацочные выборы. Ну, ці скликать там, я не ведаю, черговую конференцию, на якой мы оберем вот нашего нового, свежего национального вида. Ну вот збяруцца тыя ж 300 человек. И мы с вами, и теперешние критики скажут, а кого не представляют? Вообще что? Какие национальные? Где? Нация там, Беларусь, а тут 300 эмигрантов. Так вот, у параўнанні з тым рашэннем, которое было прынята, чым гэтыя варианты лепш, я не бачу, аны горш. Аны горш. Вот объективно аны горш. Я кажу, удзел у выборах 25-го года в Беларусь, он немагчымы ни для кого практически. Вот. Все мерапрыемствы электаральнага кшталту за мяжой, ну, это будет повторение выборов в координацыйную раду. Может, крышечку больше, но не кардинально больше. Вы сами памятаете, перед выборами в координацыйную раду размова, а может там 50 тысяч удзельнічае, а может 100, а может не, ну 10, ну 10 то уж докладно, нет, и 10 нават.
Так что я думаю, что нават калі это будуць абвешчаны нейкія вот наши правильные прэзідэнцкія выборы, будзе вот такі, он кому-то патрэбны. И тогда, як бы, вот я кажу, зараз Ціхановская, ну вот да, 5 гадоў таму, ну мільён, як мінімум мільён был. Вот. Ну и теперь там 20 тысяч, ну это в принципе стрелить себе в ногу. Я на это не робіць. Ну, так может и правильно не робіць. Згадзіцесь. Вот якую альтернативу, вот критики, шматликие критики, якія кажут, что да, вот она диктатор, так сказать, там другие Лукашенко, окей, диктатор, допустим, это кепска. Что добра? Я выклаў все магчымыя варианты. Я не ведаю, які другие, які ёсць яшчэ. То есть удзел в выборах в Беларуси, некие выборы президента, лидера диаспоры, а-ля координационная рада, выборы каким-то конгрессом, там, радой, не ведаю, конференции. Все, других вариантов нема. Все они кепские, на мой взгляд. Ну так, тут я не могу з вами не згадзіцца, тому что чытаючы каментары як ад людзей, якія за мяжой, так і людзей, якія ў Беларусі і якія кажуць, а у нас вы спыталі, лічым мы цябе нацыянальным лідарам ці не лічыць, і ўзнікае пытанне, а як вас спытаць? А нават калі мы спытаем вот праз платформу Лібера, вы адкажаце? Вопыт координацыйнай рады галасавання показаў, як вы адказваеце з абсалютна розных прычынаў, і прычыны бяспекі, і прычыны там малай цікавасці, там яшчэ розных прычынаў, але факт ёсць. І таму как бы да, тут спыталіся, не спыталіся, тут і таксама згодны, ну хорошо, ну скінеце вы Ціхановскую, і што? Вы на яе место станеце Ціхановскай 2.0? Больш што ведаеце, ну незалежная Беларусь не вчора пачалась. И у нас есть прецедент. Вот был, я уже не памятаю, як он назывался, здаецца, один из кандидатов демократичных сил, здаецца так. Міленкевич. Вот. И он, ці гэты титул, ці некі он был преобразованы, я не памятаю. Заховаў яшчэ пэўны час, здаецца, год. Он таксама ездил на розныя міжнародныя сустрэчы, его як бы в этом статусе прымалі. И тады демократичные силы вырашылі, что не, вот хопіць, значит, не трэба нам царя, не трэба нам вот такое вот вечное. И его, кажучи российской, так сказать, церковно-славянской мовой, извергли из стана. Не, спадар Юры, давайте прытрымлівацца фактаў. Яны прыдумалі, зараз скажу, як это называлася, ротацыйнае лідарства. Да, нет, ну справа тым, что его сталое лидерство як бы было прибрано, а замест этого было некое ротацыйное, там они национальным лидером рабіліся по чарзе, кожны там, я не памятаю, полгады ці год. Ну и, ну вот люди, что называется, старожилы, это памятают. И як тады от этого, вот так сказать, извержения из сана и от этого ротацыйного лидерства и белорусская демократия расквітнела, да, правда? Ну вот. А я памятаю, что не. А я памятаю, что все тады казали, боже, это что? Ну, Миленкевич хоть, ну вот какая-то особа была, но он хоть в президентских выборах уцелил, что кольки-то набрал. А вот это вот что? Вот такой была реакция. Так вот чему вы думаете, что штосьці будзе іншае? Тем больше, что с Тихановской зараз, ну, сустракаются там президенты, премьеры, ее приймают, стратегичный диалог. Но это тому, что есть тень 2020 года. Тому, что я еще раз повторю, в который раз. Перемогла, она не перемогла, но миллион, как минимум, за ее тогда проголосовал. А вот коли будзе некі ротацыйны нацыянальны лідар, то а з чаго вынікае, што з ім кто-то будзе размаўляць. Тым больш, што ведаеце, тут же никакой, что называется, обязаловки нема, дарэчы, як і в адносінах да Ціхановскай. Ну вот ее запрашаюць туды-сюды. А вот ротацыйный лидер, который мог бы, ну его просто не запрашают, его же не обязаны запрашать, как и ее. И просто скажут, ну да, вы, так сказать,
представляете белорусскую оппозицию, здорово, а вот, скажем, там некий азербайджанский ротационный национальный лидер, ну, он, Азербайджан, ну, в Белом доме принимали статую Тихановскую, а вот, скажем, какого-то ротационного азербайджанского, туркменского, китайского лидера не принимали по каким-то причинам. Так и вот с белорусским будет то же самое. Ну, вот, напрыклад, Гэри Дэвидсон піша: я думаю, знікне Тихановская і нічога не зменіцца. Вот, ну вот можна так вот сесці і сказаць: ну вот сапраўды, калі ўзяць апошнія нашыя падзеі, что ездила Тихановская, что не ездила, вырашыў захад увесці санкцыі, под якія он колькі беларусаў потрапілі, і увёў, і не спытаўся нікога, і зараз доказывай там Літве, Латвіі і Эстоніі, а яны все одно лічаць по-свойму і пакідаюць там тое ж самае. Захацелі правесці абмен, правялі і не спытаць, нават не сказали, что ладзім абмен. Так вот, как бы вот аргументы на карысць гэтага выказывання нашага гледача. Ну, видите, я не могу сказать, что они цалком позбавлены рации. В том смысле, что как бы каких-то великих здзяйснений сапраўды вот это статус Тихановской не принес. Хотя я думаю, я не упевнен, что некоторые, скажем, решения заходних урадов, ну, у яе атрымліваецца неким чином как бы скорректовать, смягчаваць, поменять. Это не заўсёды бачна, і паколькі агульны тренд там мы бачым які, а агульны тренд заходняй палітыкі все больш і больш робіцца такі: Беларусь краіна суагрэсар, беларусы грамадзяне краіны суагрэсара, ну значит они виноваты, значит няма чаго пра іх так асабліва дбаць, там клапаціцца і гэтак далей. Так, ёсць выключэнні, понятно, но в принципе вот этот тренд, его вельмі складана зламаць. Да, Тихановская спрабуе его спынить, ну, как-то скорректовать и так далее. Но я бы сказал, что калі вот без яе это асобнага статусу, ну, магчыма, рашэнні былі бы яшчэ больш жорсткімі, яшчэ менш такімі, якія яшчэ менш бралі пад увагу некие белорусские интересы. Ну, тут звычайные речи, так бы мовить, все-таки некая магчимость отстойвания интересов белорусов, некое утрымание темы Беларуси в порядку дня, чтобы пригадывали. Так, я разумею, что это не кардинальное, но я меркую, что так бы оно и было, что по всех линиях ситуация без яе, ну, яна бы была горшай. І ў тым сэнсе, што тады, вот в этом сэнсе цікава, это рэдкі выпадак, калі расейцы зайздросцяць беларусаў. Вот они говорят: ну, у вас ёсць Тихановская, ну, як-ніяк, она все-таки ваши интересы отстойвае. Вот. А, скажем, в российской эмиграции, ну да, есть Ходорковский, есть, я не ведаю, есть Кац, есть Каспаров, но ніхто з іх не сустракаецца на таким узроўні, как Тихановский, ніхто з іх не может сказать, что я вот, так сказать, там отстойваю таким чином интересы расейцев, что их не трэба так гнабить. Ну, в расійскай эміграцыі няма такого чалавека, які меў бы вагу гэта казаць заходнім партнёрам. Беларуская ёсць. Ну, калі як бы нехта лічыць, што ну і ладно, ну і без нее будзе добра. Не будзе добра. Тым больш, што, ведаеце, тут сітуацыя такая, як зараз все как бы конкуренты, оппоненты накіроўваюць свае, так сказать, крытычныя стрелы на яе, на Тихановскую. І таму як бы сітуацыя выглядае, ну, прынамсі, дастаткова гарманічна. Многія супраць адной. Але вот уявіце сабе, она говорит: ладно, хоть все, я не национальный лидер, пошла вот дзіцямі займацца, буду адпачываць. Ну, вы ж разумееце, што все астатнія вчепятся один да аднаму в борт.
Вы же разумеете, что это не будзе новай гармоніі. Цыпкала будзе лаяцца з Пазняком, Саннікаў, з Латушкам, Егораў, з усімі. Вайна ўсіх супраць іх. І вот калі нават цяпер, скажем, беларусу, ну, вот он глядзіць, а чаму Ціханаўская, а я вот не лічу ее лідарам, вот, а все яны там лаюцца, ну, лаюцца з Ціханаўскай. А там будет вот такой вот як бы амаль по Гоббсу вайна ўсіх супраць. Вот беларус на это будзе глядзець, дзе мы, што мы? І эти люди хочуць кіраваць Беларусю, вот яны вот так ёй будуць кіраваць і так мяркуюць. Ну, я вот не сказал бы, что вот такая картина, она больше прыгожая, больше як бы такая натхняльная, чым цяперашняя картина, калі, ну, скажем так, многія супраць Ціханаўскай. Тады возьмем яшчэ іншы трохі бок. Ладно, тут мы з вами в прынцыпе на адной пазіцыі, можна крытыкаваць, можна там не падабацца сам гэты нацыянальная лідарка і гэтак далей, але тое, што усё под, ну, как бы нічога не можна вырашыць без Ціханаўскай. Усё подграбаюць под яе, не скажем, что яна, ну, под яе, что любое рашэнне без візавання Ціханаўскай не прымаецца, нікога не прызначаюць, нікога не звальняюць. Лукашенко 2.0, ну, ці Лукашенко на мінімалках, як кажуць зараз. Вот вы бачыце падабенства зараз вот у тым, вот як усе структуры, ну, как бы под яе падпарадкаванне подводзяць. Той же самый протокол узгадаем. Ведаеце, я бачу в этом як бы пэўную асаблівасць беларускага грамадства. Параўнанні з іншым. Справа ў тым, што такія как бы матывы яны власцівыя ўсім насамрэч. Они власцівыя Лукашенко, і ён вельмі как бы эфектыўна такую сістэму збудаваў. Яны былі власцівы, дарэчы, усім прэзідэнтам Украіны, тым ліку і Зеленскаму. Іншая справа, што там як бы вот сама палітычная матэрыя ім не давала магчымасці гэта зрабіць. Сама як бы палітычная сістэма супраціўлялася. І дэмакратыя будуецца не таму, што хтосьці, так сказать, вот, вырашыў, а дай-ка я дам вот свайму грамадству дэмакратію. Вот хай яно так вот ведаеце, британская дэмакратыя збудаваная на знакамітай хартыі вольнасці, которая там в 13-м ці якім годзе Іоанн Безземельны подпісаў. Так бароны, ему просто меч к горлу приставили, подписывай. А инакше. И он подписал. Не тому, что он любил демократов, а тому, что взаимодействие в громадстве было такое, что он не мог не дать эту самую магну-карту. И так само вот эти взаимодействия каштовали отрубленные головы Карла I и потом вертания Карла II. И в этом смысле, скажем, британская демократия, она будовалась на борьбе. Тому, что как бы авторитарные интенции ну, короля, монарха сутыкались с супрадзеннем. Ну, вот такие, может, далекий историчный экскурс. Ну, а нормальные интенции Тихановской, побольше набрать на себя, они не сутыкнулись с супрадзеннем. І, адпаведна, атрымалася тое-то. Але я бы, дарэчы, звярнуў увагу, што па сутнасці размова ідзе не пра адна, што называецца, пра асабістую ўладу Ціханаўскай. Я, напрыклад, бачу ўладу тандэма. Яна і Латушка. Под этим протоколом стоят чьи подписи? Добровольского представника Тихановской, Латушки как представника АПК и Мельниковой, спикера Координационной Рады, якая с какой фракции? Латушка. Калі, умовно кажучи, рашэнні, якія будуць прымаць
Тихановская, буду супярэчыць інтарэсам Латушкі, они просто откликают свои подписи. Ён и Мельникова. И что застаецца з гэтай дамовы? А ён кіраўнік фракцыі, самой вялікай фракцыі, ён кіраўнік большасці у Координацыйнай раде. Так что это як минимум не одна, что называется, не улада одного человека, это улада тандема. Трэба разуметь. Без Латушки. Так, там не написано, что Латушка молодший там национальный лидер, кто, но по сутности. Вот так. По сутности вот комбинация, вот эта схема построена так, что это влада двоих, а не одного, а не одной. Ну и окромя того, ведаете, я бы сказал так, что не все прописывается во всяких, так сказать, там протоколах, домовах. И так само до досвіду. Мінулым годам былі справаздачы чальцоў АПК. Азарову вынесли недовер. Тихановская не была обязана его звольняться. В принципе, вот те правила, якія зараз записаны в этом протоколе, да, они ж насамрэч дзейнічалі весь час, тым ліку і мінулым годзе. Але, ну вот как-то была такая ситуация, что право-то его покинуть есть, а политической магчимости не было. И в этом смысле сказать, что система такая, что Тихановская все вырашает, а все остальные как бы только честь отдают, все абцасами щелкают. Ну, это не так. Это не так. Вот. Хотя я кажу, ну да, ну выглядае это вот фактично, яна все вырашае. Але по сутнасці я сказал, по-першае, як бы яна слухае іншых як бы суб'ектаў і адстаўка этого Азарова подтверждае гэта. А другі момант, что по сутнасці, калі вот зрабіць невялічкі палітычны аналіз, размова ідзе про владу тандему, а не ее одной. Ну так, вось сапраўды цікавы такі аналіз гэтай сітуацыі. Вот буквально учора, здаецца, і Латушка распісаў сваё бачанне таго, чаму гэта вось такое, скажем так, размеркаванне паўнамоцтваў, гэта не монархія, як ужо там самае шмат хто акрысціў. Ну і вось яшчэ дадатковыя аргументы ад нашага суразмоўцы. І апошнюю тэму, якую хацеў бы закрануць, гэта вось тое, што апошнім часам неяк так масава пачалі людзі сыходзіць з нейкіх там дастаткова важных і адказных, ну умоўна назовём гэта пасадаў. Гэта пачынаючы і з таго ж самага Валерыя Кавалеўскага, потым Валерый Сахашчык, прычым з нейкім такім досыць дзіўным такім скандальны сыход з пэўнымі прэтэнзіямі і ў бок офіса, і ў бок журналістаў. Вось сёння, дакладней учора, стала вядома пра сыход з Координацыйнай рады лідаркі спісу «Наша справа» Розы Турарбекавай. Гэта некая такая не вельмі здаровая тэндэнцыя. Пра што яна сведчыць можа? Ну, ведаеце, сведчыць она ясна пра што. Сведчыць она пра тое, што як бы час на дварэ, як у Пастэрнака, глухая пара лістапада. Ну, реакция мацуецца, реакция працягваецца. 2020 год выходзіць все далей в мінулае. Ніякага грамадскага пад'ёма мы не назіраем. Война. И в этом смысле вот этот как бы, ну, ветер, скажем так сказать, насуперак, які как бы, дзейнічае супраць любых ініцыятываў, он дзейнічае на всіх. Это в розным проявляется. Это проявляется и вот в этих отставках. Это проявляется, дарэчы, ну, таксама такі, ведаеце, лічбавы показник, ну, скажем, той же удел в выборах Координацыйнай рады, про які мы з вами казали. Ну, дарэчы, вот
калі браць пра дарэчы галасаванне на голасе, да, там цікавая вельмі тэндэнцыя. 20-й год на выборах больше за 1 миллион дослали там свае, так сказать, бюллетени там. 21 год галасавання за перамовы оппозиции с Лукашенком, памятаете, были такой, там сбор был вы за ці супраць, там 800 тысяч, уже меньше. 22 год референдум, 2 крыжики, так сказать, як вы галасавалі, 200 тысяч. Выборы в координаційную раду, каля 7 тысяч. Ну, вот вам это тренд. И это показник. Так, можно сказать, что вот зараз все боялись, а в 2020 году не боялись, а в 2021 не боялись, а в 2022 году не боялись. Так само кто-то и боялся, а кто-то и не боялся. И зараз тех, кто не боится, казалось значно меньше. Ну, вот эта тенденция, она тисне и на, скажем, тиснула и на Сахащика, и тиснула и на Ковалевского, видать, якія, ну, у которых было адчуванне, что, ну, вот как бы, мои высылки плёну не дадут. Ну, значит, заступлю место іншым. Что тычыцца Розы Турарбековай, ну, я не ведаю, якія там у яе былі матывы, может быть, іншыя, але по тым, что я вот там бачыў, читал яе, ну, вот это вот тое, что я вам, дарэчы, распавядаў, як бы, модель, что будзе, калі Ціхановская сыдзе, ну, вот пасля выбораў у координаційную раду, ну, там, як бы, стыль размоваў был такі, ну, Роза просто махнула рукой и сказала: я не хочу этого слухать, я не хочу, так сказать, в этом быть. Наколькі я разумею ее мотивы, потому что я читал некие ее посты, так сказать, но ее как-то это вельмі фрустровал, то есть стиль политичный, так сказать, скажем, дискуссии, который в координаційнай раде панавал. Але, ведаеце, я думаю, что это так само показник вот этой глухой поры листопада. В 2020 году, в жнивне 2020 года, в липне 2020 года так не лаялись, потому что, так сказать, изноў же российского классика Твардовского, ветер века он в наши дует паруса. Вот тады, в 2020 году, было адчуванне, что ветер века дует в наши паруса. А зараз, як минимум, не дзьме ў нашыя ветразі, як мінімум, а можа і тыя ветразі дзьме. І калі ты адчуваеш, куды дуе, куды дзьме гэты ветер, ну вот как бы такія наступствы. Так, в принципе, дарэчы, карабель з ветразямі, в принципе, ёсць тэхнікі, можа плыць насуперак ветру, але это складана. Не всім, не ва ўсіх это атрымліваецца. Ну вот, гледзячы по всем, у 2 Валераў, у Сахащика и Ковалевского, ну вот, як бы атрымлівалася, а потым махнули рукой и сказали: хай паспрабуюць іншыя. Ну что ж, будем сачыць, што ў іншых атрымаецца. Ну, прынамсі, што атрымаецца у Вадзіма Кабанчука на месцы Валерыя Сахашчыка. Цікава будзе паглядзець. Ну, тым, хто тут пытаўся у нас у каментарах, калі ж усё ж таки будзе спадарыня Роза у эфіры, хочу, ну, как бы сказаць, што з-за пэўных прычынаў яна не змагла, як звычайна, у панядзелак выйсці до нас в эфір. Будзе заўтра, у сераду. Калі ласка, сачыце, будзе спадарыня Роза у нас у эфіры. А я дзякую спадару Юры за выдатную цікавую размову. Раю усім слухаць, чытаць яго на Радыё Свабода, на сайце Радыё Свабода і глядзець яго выпускі праграмы на YouTube-канале Пік Свабоды. Так што, калі ласка, сачыце, і спадзяюся, што спадар Юры будзе часцей у нас у эфіры. А для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі і расшэрвайце, каб як мага больш людзей паслухалі нашу размову. Дзякуй вялікі, спадар Юры, да сустрэчы, і сустракаем Вольгу Лойку і Андрэя Егорова у нашай студыі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй, да пабачэння.